Nah, I done grew up around some people living their life in bottles. Granddaddy had the golden flask, back door bigger day in Chicago. Some people like the way it feels, some people want to kill their sorrows. Добрый дзень, паважаныя мае гледачы. Разам з вами вячэрняя Астра. Я працягваю далей казаць вам пра тое, як на у гульні Майнкрафт можна зрабіць розныя рэчы. Безумоўна, гэта ўсё робіцца па-ранейшаму на варвар беларускай мове. Гэта ўсё ж такі родная мая мова. Так, і ў гэтым відэа я сёння пакажу вам, як можна зрабіць ліхтар. Для гэтага вам спатрабуецца адзін кавалачак жалезу, жалезны злітак і адзін факел. Для гэтага мы ідзем у варштат, бярем жалезны злітак, з яго робім кавалак, 9 кавалкаў жалезу. Пасля чаго дадаем сюды ў цэнтр факел. Гэта ліхтар. Трэба заўважаць тое, што гэты ліхтар, ён можа знаходзіцца толькі на такіх вертыкальных блоках. То бишь, напрыклад, да сцяны яго не дачапіць. Да сцяны яго нельга дачапіць, а падставіць куды-небудзь яго можна. Напрыклад, да сцяны, як вы бачыце, як факел яго дачапіць нельга. Толькі так. Або так. Вялікі дзякуй за прагляд. Да пабачэння.